Чым валодае Курманбек Бакіеў у Беларусі? Па вяртанні з Польшы арыштавалі былога супрацоўніка КДБ. Лукашэнка ўцягнулі ў канфлікт паміж Пуціним і Пашынянам. Беларуская чыгунка шукае рабочых у Непале і Пакістане. Жорсткая атака расейцаў на Кіеў і Дняпро. Добры дзень, гэта Пік Свабоды, тут Ганна Соусь. Мы апавядаем пра галоўныя навіны 2 чэрвеня і тлумачым, што яны значаць. Былы прэзідэнт Кыргызстану Курманбек Бакіеў жыве ў маёнтку каля адной з рэзідэнцый Лукашэнкі. Пра гэта даведалася «Зеркало». Бакіеў уцёк у Беларусь Кыргызстану пасля масавых пратэстаў, якія скончыліся зменай улады і десяткамі загінулых. После этого был звонок Александра Григорьевича. Он так еще в шутку, я эту голос его знаю, мне трубку дали, говорит, Лукашенко звонит. Я беру его буквально первые слова. Курманбек, ты еще живой? Я говорю, живой, слава богу, говорю, Александр Григорьевич. Второй вопрос был у него. А ты комаров не сильно боишься? Я думаю, что он шутит? Мне тут не до шуток. Причем тут комары? И в какой ситуации я нахожусь? Я говорю, да нет, я же долго жил на Волге, говорю, в России. Там комаров, слава богу, тоже. Он потом говорит, а как ты смотришь, если я тебя заберу? Ну, я, в принципе говоря, сразу согласился. У 2020 годзе Курманбек Бакіеў падтрымаў гвалт уладаў Беларусі супраць мірных дэманстрантаў. Паводле журналістаў, у тым жа 2020 годзе Бакіеў атрымаў 70 сотак зямлі на беразе Менскага мора, блізу рэзідэнцыі Лукашэнкі «Усход». Там пабудаваны дом плошчай больш за 500 квадратных метраў, гаспадарчай пабудовы і ўласны прычал. Улады Кыргызстану 16 гадоў беспаспяхова спрабуюць вярнуць Бакіева на радзіму. Яго завочна асудзілі па некалькіх крымінальных справах. Лукашенко заявіў, што Бакіеў нармальна жыве ў Беларусі і што Менск не збіраецца выдаваць яго. А што вы ведаеце пра бізнес-праекты беглага кыргызскага прэзідэнта ў Беларусі? Напішыце ў каментарах пад гэтым відэо. У Беларусі затрымалі былога супрацоўніка КДБ Ігора Сутырку. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» гэта адбылося пасля ягонага вяртання з Польшчы. 39-гадовы Сутырка каля 10 гадоў таму звольніўся з КДБ, працаваў у сферы IT, некалькі апошніх гадоў жыў у Польшчы. Але сёлета прыехаў у Беларусі, быў затрыманы. Сутырка мае беларускае і польскае грамадзянства. Яго абвінавацілі ў здрадзе дзяржаве. Цяпер Сутырку трымаюць у амерыканцы. І гэта не адзінае затрыманне беларусаў, якія вяртаюцца на радзіму з-за мяжы. В Беларуси репрессии не заканчиваются. Режим Лукашенко максимально старается их замаскировать. И то, что, например, вас нету на доске разыскиваемых лиц, это не значит, что на вас нету каких-то оперативных материалов, например, не выставлена карточка ИПК-поиск, которая именно благодаря вот этим оперативным материалам и этой карточке поиска вас могут задержать, и не только лишь на границе, а непосредственно по месту, куда вы приедете в Беларусь. Поэтому в Беларусь возвращаться белорусам опасно. Репрессии по некоторым направлениям только усиливаются. И, увы, ситуация в Беларуси такова, что даже если вас задержат, не факт, что это станет известно общественности. Як вы думаеце, ці тычыцца гэтай перасцярогі кожнага, хто даўно не быў у Беларусі? Каментуйце, нам важна пачуць вашае меркаванне. Масавы ад'езд беларусаў праз рэпрэсіі прывёў да дэфіцыту кадраў у Беларусі. У выніку беларуская чыгунка шукае работнікаў у Непале і Пакістане. Пра гэта паведамляе супольнасць чыгуначнікаў Беларусі. Менскае аддзяленне беларускай чыгункі праз пасярэднікаў падбірае 36 працоўных мігрантаў на вакансіі манцёраў шляхоў, станцыйных рабочых і мыйшчыкаў вагонаў. Веданне расейскай мовы і веданне беларускай мовы не абавязковая ўмова. Яшчэ летась на беларускай чыгунцы лічылі прыцягненне замежных работнікаў немэтазгодным. Цяпер жа прадпрыемства мае востры дэфіцыт кадраў. Раней Лукашенко заявляў пра магчымы прыезд у Беларусь да 150 тысяч працоўных мігрантаў з Пакістану. Гэта даўняя праблема, про якую мы ведаем ужо не першы год. Нават галоўнае, што не толькі мы ведаем, беларускія ўлады таксама пра гэтую праблему добра ведаюць. У Беларусі проста катастрафічна зараз не хапае людзей, і там дэфіцыт вакансіяў гэта под 200 тысяч, здаецца, 170 тысяч вакансій у нас ёсць у банку вакансій. Запрашэнне мігрантаў гэта адзін з такіх спосабаў, якім яны разлічваюць закрыць гэтую праблему. Але я нагадаю, што пра 150 тысяч пакістанскіх мігрантаў нам Лукашенко сказаў яшчэ год назад, і ніякія 150 тысяч пакістанскіх мігрантаў у Беларусь не прыехалі. Здаецца, гледзячы на статыстыку, нават 150 мігрантаў з Пакістану у Беларусь не прыехалі. Таму што проста Беларусі няма чаго ім
прапанаваць гэтым мігрантам. У нас заробкі ўвесь час растуць, яны растуць не таму, што ўсё ў эканоміцы добра, яны растуць таму, што ў эканоміцы дрэнна, таму што ў эканоміцы не хапае людзей і кампаніі вымушаныя плаціць болей, чым яны могуць сабе дазволіць. Кадровыя праблемы мае не толькі чыгунка. Менскі трактарны завод цяпер шукае больш за 720 супрацоўнікаў. У ноч на 2 чэрвеня Расія нанесла чарговы масавы удар ракетамі, беспілотнікамі па ўкраіне. У Киеве загінулі 4 чалавекі, больш за паўсотні параненых, у тым ліку дзеці. Ахвяры і пацярпелыя ёсць таксама ў Дняпры і Каменскім. Тым часам Украіна працягвае ўмацоўваць ахову мяжы з Беларусю. На Дняпры, дзе праходзіць мяжа, украінскія памежнікі назіраюць за сітуацыяй на беларускім баку з дапамогай дронаў. Украінская выведка сцвярджае, што Расія спрабуе уцягнуць Беларусь у вайну. Пры гэтым Лукашенка нядаўна запэўніваў, што з беларускай тэрыторыі наступу не будзе і Беларусь не збіраецца ўступаць у вайну. Завтра вроде бы будет атака со стороны Беларуси на Украину. Хотя это никогда не будет. Никогда. Наших там солдат не было и не будет. Аднак ва Ўкраіне кажуць, што рыхтуюцца да любых сцэнароў. Росія продовжує і зараз більш активно тиснути на Білорусь для того, щоб та вже, власне, своїми силами долучилася до війни, яку Росія розв'язала проти нашої країни. Жыхары памежных украінскіх вёсак прызнаюцца, што баяцца новага наступу з поўначы, як у 2022 годзе, калі расійскія войскі ішлі на Кіеў праз тэрыторыю Беларусі. Ожидаємо кожен день, що от, думаємо, буде. Ну, думаємо, таке буде, як у 22-му році починалось. Наступ зі сторони Білорусі і знову підуть. Не так боїмося зверху, як оце пішого цього. Боїмося дуже. Що як зайдуть, да що робить із людьми, да з дітьми, да з усім. Так оце цього боїмося, звісно. Тоді нас пронесло, а це ж, звісно, важко знову ждати їх. Украінскія вайскоўцы цяпер не назіраюць канцэнтрацыі войскаў ля мяжы. Тым часам у беларускіх гарадах все часцей чуваць сигналы паветранай тревоги. Внимание! Сирены тревоги будут включены по всей Беларуси. Что происходит? 2 июня на 3 минуты будут включены сирены тревоги. Также на телефоны придет оповещение. Это проверка. Не волнуйтесь. Ці гучаць сирены паветранай тревоги у вашым горадзе ці мястэчку? Паведамце нам. Прэм'ер-міністр Арменіі Нікол Пашынян адказаў Александру Лукашенку і Владимиру Путину, якія заклікалі правесці рэферэндум аб выбары паміж Еўразвязам і Еўразійскім эканамічным саюзам. Да таго моманту, пакуль Арменія афіцыйна не звярнулася з просьбай аб прыняцці ў Еўразвяз або не знаходзіцца вельмі блізка да статусу кандыдата ў сябры Еўразвязу, правядзенне якога-небудзь рэферэндуму ёсць нелягічным, заявіў Пашынян. Паводле Путина, Арменія павінна як мага хутчэй вызначыцца з выбарам паміж Еўразвязам и Еўразійскім эканамічным саюзам. Это не наше дело, но в принципе это вполне было бы логично провести референдум и спросить у граждан Армении, каков будет их выбор. В соответствии с этим и мы сделали бы соответствующие выводы и пошли бы по пути мягкого, такого интеллигентного и взаимовыгодного развода. Москва працягвае нагадваць Еревану пра эканамічныя рызыкі разрыву з Расіяй. Парламенцкія выбары ў Арменіі, якія хутка набліжаюцца, выклікаюць канфлікт паміж Арменіяй з аднаго боку і краінамі Еўразійскага звязу з другога боку, найперш Расіяй і Беларусю. Увогуле, гэта ўнутраная справа кожнай краіны. Праводзіць рэферэндум, не праводзіць рэферэндум, якім чынам прымаць тое ці іншае рашэнне. Расія і Беларусь пужае армянскае грамадства і спрабуе паўплываць на вынікі парламенцкіх выбараў. Выбары ў Арменіі пройдуць 7 чэрвеня. Галоўная інтрыга – супрацьстаянне паміж Пашынянам і прарасійскай апазіцыі. Тым часам шляхі вяртання Беларусь у агульнаеўрапейскую прастору сёння абмяркоўваюць на другім касцюшкаўскім форуме ў падтрымку Беларусі ў Гданьску. У форуме ўдзельнічаюць Святлана Ціханаўская, прадстаўнікі Еўразвязу і Украіны, а таксама лаўрэаты Нобелевскай прэміі міру Алесь Бяляцкі і Лех Валенца. І на заканчэнне выпуску навінаў няпростае пытанне. Ці павінны людзі адказваць за рэпутацыю сваёй краіны за мяжой?
Беларуска публікавала ў трэц здымак машыны з казахстанскімі нумарамі. Машына стаяла на ходніках каля крамы Акадэмкніга на праспекце Незалежнасці ў Менску. Паважаныя казахі, хто ў гасцях у Менску, перадайце, калі ласка, што ў нас так не паркуюцца, падпісала фота жанчына. Замест спрэчак пра паркоўку беларусы пабачылі дзесяткі каментароў ад казахстанцаў, якія выбачыліся за свайго суайчынніка. Вось некаторыя каментары. Приехали купить книгу «Правила пребывания в Минске». Требуем оформить по всей строгости закона Республики Беларусь, чтобы не позорил наш Казахстан. По максималке накажите его, мы разрешаем, чтобы в будущем он не позорил нашу нацию. А ці не даводзілася вам выбачацца за паводзіны беларусаў за мяжой? Гэта былі навіны 2 чэрвеня. У нас толькі правераная інфармацыя і вартай даверу каментары. З вами была Ганна Соусь. Пабачымся заўтра ў гэты ж час. Чакаем вашых падабаек, водгукаў і парадаў.